У Брагінськім районі почалася реалізація першого у Білорусі проекту «Агробізнес-інкубатор». У рамках державно-приватного партнерства тут набувають техніку і обсталювання, яку будуть предоставляти для розвитку бізнесу на селі. І це не перша місцева ініціатива, накерована на підтримку людей, які жадають вирощувати екологічну продукцію. Наші кореспонденти поцікавилися подробязностями. Спочатку жыхары Брагінскага района пачыналі сваю справу по вырошванні для наступнай рэалізацыі сельскагаспадарчай прадукцыі самастойна. Потым прыйшло разуменне, што разам дасягаць пастаўленых мэт больш лёгка. І справа не толькі ў абмені вопытам. Экалагічная брагінская гародніна аказалася запатрабаванай не толькі на Гомельшчыне, а ажыццяўляць пастаўкі адначасова з усіх падворкаў значна больш выгадна, чым гандляваць паасобку. Апрача таго, можна атрымаць вопыт іншых гаспадарак, прычым па розных накірунках. Фонд падтрымкі прадпрымальнікаў і сельскага развіцця «Эканавацыя» у Брагінскім раёне стварылі ў 2015-м. Але нават за такі непрацяглы час паспелі шмат чаго зрабіць. Зараз, напрыклад, адкрылі курсы для людзей з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі, якіх будуць навучаць па двух накірунках – вырабляць эка-упакоўку і вырошваць экалагічную прадукцію. Пачынаючым фермерам дапамогуць пра стварэнне аграбізнес-інкубатара. Агробизнес-инкубатор будет оказывать более 35 видов услуг для населения. То есть это неформальное образование взрослых. То есть это предоставление в аренду техники. В данный момент идет закупка и создание машино-тракторного парка. То есть это трактора тягового класса. Ягодоуборочный комбайн, который предполагает уборку таких культур, как смородина и голубика. Увогуле планы ў Брагінскага фонду «Эканавацыя» маштабныя. Сёння тут зацікаўлены ў дапамозе ўсім, хто жадае працаваць на зямлі. А таму яшчэ адзін праект, рэалізацыя якога пачалася ў гэтым годзе, накіраваны на аказанне дапамогі людзям, якія ўжо маюць пэўны жыццёвы вопыт, але пакуль не здолелі самарэалізавацца. Вельмі верагодна, што шмат хто са слухачаў школы стане паспяховым прадпрымальнікам, калі не сёлета, то ў самы бліжэйшы час. Лідерамі становяцца даже неуверенные, закомплексованные, где-то сломлены иногда обстоятельствами жизненными люди. И научить можно всех, но главное, чтобы было желание обучаться, и чтобы человек шел на контакт, и он был открыт, чтобы он в своих, приходя сюда, в эту школу, он не боялся и не говорил: «Нет, у меня не получится». Вот это, конечно, сложнее. Переломить человеческое страх и нежелание – это сложно, но можно. Алексей Сюров, Ольга Коновалова, Йоген Макенко, телерадиокомпания «Гомель», Брагинский район.